Як адзін салодкі напой змог пераканаць свет, што галоўная праблема не цукар, а тое, што мы проста недастаткова рухаемся. Але каб зразумець, як мы ўвогуле прайшлі да такой думкі, трэба вярнуцца амаль не 1,5 стагоддзя назад. Кожны дзень у свеце выпіваюць каля 2 мільярдаў порцый кока-кола. Для адных гэта проста газіроўка, для іншых сімвал дзяцінства, калядаў, спорту, сямейных сустрэч. А для кампаній гэта адна з самых магутных машын маркетынгу ў гісторыі чалавецтва. Машына, якая не проста прадавала напой. Яна прадавала эмоцыі, лад жыцця і нават навуку. Але менавіта ў гэтым і пачынаецца самая цікавая частка гісторыі. Усё пачалося ў 1886 годзе ў Атланце. Фармацэўт Джон Пембертан пасля грамадзянскай вайны ў ЗША шукаў спосаб стварыць танізавальны напой. Першапачатковая формула утрымлівала экстракт лісця кокі і арэхаў кола. Менавіта адсюль і з'явілася назва. Тады яе прадавалі не ў бутэльках, а ў аптэках, як своеасаблівы танізавальны напой ад стомы, галоўнага болю і нават нервовых расстройстваў. Пембертан так і не стаў багатым. Наадварот, перад смерцю ён амаль цалкам прадаў правы на сваю формулу. І вось тут на сцэну выходзіць чалавек, без якога кока-кола, хутчэй за ўсё, так і засталася б чарговым аптэчным напоем. Яго звалі Аса Кендлер. Ён купіў кантроль над кампаніяй менш, чым за $2500. На сёння гэта гучыць смешна. Але менавіта Кендлер ператварыў маленькі мясцовы прадукт у нацыянальны брэнд. Ён літаральна засыпаў Амерыку бясплатнымі купонамі, календарамі, шыльдамі, гадзіннікамі і сувенірамі з лагатыпам Кока-кола. Гэта быў маркетынг у часы, калі большасць кампаній нават не разумела, што такое брэнд. І гэта спрацавала. Да пачатку 20-го стагоддзя Кока-кола ўжо была вядомая па ўсёй краіне. Але сапраўдны геній кампаніі быў не толькі ў рэкламе. Яны зразумелі адну простую рэч. Людзі не купляюць напой, яны купляюць пачуццё. Менавіта таму пазней Кока-кола будзе прадаваць не цукар з вадой, а шчасце. Не бурбалкі, а сяброўства, не кафеін, а каляды. Брэндава хата. Тут усё пра брэнды па-беларуску. Рэчы, вось факт, пра які многія нават не здагадваюцца. Менавіта рэкламная кампанія Кока-кола ў 1930-х годах дапамаглі канчаткова замацаваць сучасны вобраз Санта-Клауса ў чырвона-белым строі. Санта існаваў і раней, але менавіта мастак Хэдден Садблом, які працаваў для Кока-кола, стварыў той вобраз, які сёння ведае ўвесь свет. Падчас Другой сусветнай вайны кіраўнік кампаніі Роберт Вудраф заявіў, што кожны амерыканскі салдат павінен мець магчымасць купіць бутэльку Кока-кола за 5 центаў незалежна ад таго, дзе ён знаходзіцца. Гэта гучыць як прыгожы патрыятычны лозунг. На самой справе гэта стала геніяльнай бізнес-стратэгіяй. Разам з амерыканскай арміяй Кока-кола пабудавала дзесяткі заводаў па ўсім свеце. Калі вайна скончылася, салдаты вярнуліся дадому, але заводы засталіся. Разам з імі засталіся і новыя рынкі. Пасля вайны кампанія ўжо не была амерыканскай, яна стала глобальнай. Але самае цікавае яшчэ наперадзе. У 1970-х і 80-х пачалася сапраўдная вайна. Кола-вайна. Пепсі супраць Кока-кола. Пепсі выбрала незвычайную стратэгію. Замест таго, каб казаць, што іх напой лепшы, яны арганізоўвалі сляпыя дэгустацыі. Людзі часта выбіралі пепсі. Для Кока-кола гэта быў як гром з яснага неба. Кампанія, якая дзесяцігоддзямі лічыла сябе непераможнай, раптам убачыла, што канкурэнт пачынае адбіраць пакаленне маладых пакупнікоў. І тут кіраўніцтва зрабіла адну з самых вядомых памылак у гісторыі бізнесу. У 1985 годзе яны выпусцілі New Coke. Рэцэпт легендарнага напою змянілі. Здавалася б, усяго толькі густ, але людзі ўспрынялі гэта як здраду. Амерыканцы тэлефанавалі ў кампанію тысячамі, дасылалі лісты, пратэставалі, закуплялі апошнія бутэлькі старой Кока-кола. Для многіх гэта было не пра напой, гэта было пра памяць, сям'ю і традыцыі. Як вы думаеце, вы б даравалі кампаніі такую памылку? Праз усяго 79 дзён Кока-кола была вымушана вярнуць старую формулу пад назвай Кока-кола Класік. Пазней многія будуць называць гэта геніяльным маркетынгавым ходам, але большасць гісторыкаў бізнесу лічаць, што гэта сапраўды была памылка, якую кампанія проста вельмі ўдала ператварыла ў перамогу. Гэта быў урок, нават самыя вялікія карпарацыі могуць не разумець сваіх кліентаў.
Ты на канале Брэндава хата. Пакуль не забыў, пастаў падабайку. Здавалася б, гісторыя на гэтым павінна была б скончыцца, але ў 21 стагоддзі перад Кока-кола паўстала значна больш небяспечная праблема. Ні пепсі, ні канкурэнцыя, а ўласны прадукт. Чым больш назапашвалася даследаванняў, тым мацней навукоўцы звязвалі празмернае спажыванне салодкіх напояў з затлусценнем, дыябетам другога тыпу і павышанай рызыкай сардэчна-сасудзістых захворванняў. І вось тут гісторыя робіць вельмі нечаканы паварот. Замест таго, каб проста спрачацца з крытыкамі, кампанія пачала падтрымліваць даследчыкаў і арганізацыі, якія рабілі акцэнт на іншым пасланні. Не толькі на тым, колькі чалавек есць, а на тым, колькі ён рухаецца. Ідэя гучала проста. Праблема не толькі ў калорыях, праблема ў недахопе фізічнай актыўнасці. Сама па сабе такая думка не з'яўляецца ілжывай. Фізічная актыўнасць сапраўды мае вялікае значэнне для здароўя. Але крытыкі сцвярдзілі, што гэта паведамленне адводзіць увагу ад ролі салодкіх напояў у рацыёне. У 2015 годзе расследаванне The New York Times выклікала вялікі рэзананс. Высветлілася, што Coca-Cola фінансавала дзейнасць Global Energy Balance Network, арганізацыі, якая актыўна прасоўвала менавіта ідэю энергетычнага балансу і фізічнай актыўнасці як галоўнага фактару барацьбы з атлусценнем. Асобнай тэмай стала тое, што даследчык універсітэта Каларада Джеймс Хилл атрымаў каля $550 тысяч ад Coca-Cola на даследаванні адукацыйнай праграмы, ганарары і іншыя праекты, звязаныя з тэмай атлусцення. Для многіх гэта стала сігналам, што ўплыў карпарацый на навуку можа быць значна большым, чым людзі сабе ўяўлялі. І гэта была толькі вяршыня айсберга. Пасля публікацыі The New York Times крытыка абрынулася не толькі на Coca-Cola, але і на ўсю сістэму карпаратыўнага фінансавання навуковых даследаванняў. Пытанне ўжо было не ў тым, ці можа кампанія падтрымліваць навуку. Пытанне было ў іншым, што адбываецца, калі вытворца прадукту, які сам становіцца прадметам медыцынскіх спрэчак, пачынае фінансаваць даследаванні на гэтую ж тэму. Coca-Cola настойвала, што не кантралюе вынікаў даследаванняў і што фінансаванне навукі – звычайная практыка. Кампанія заяўляла, што выступае за празрыстасць і падтрымлівае незалежных даследчыкаў. Але многія эксперты ў галіне грамадскага здароўя бачылі сітуацыю інакш. Яны сцвярджалі, што нават без прамога ўмяшання ў даследаванні сам выбар таго, якія тэмы фінансаваць, ужо ўплывае на грамадскую дыскусію. Брэндава хата. Тут усё пра брэнды па-беларуску. Праз некалькі месяцаў пасля скандалу Global Energy Balance Network фактычна спыніла сваю дзейнасць. Coca-Cola паабяцала зрабіць больш адкрытым спіс арганізацый і даследчыкаў, якіх фінансавала. Пазней кампанія таксама заявіла, што змяняе свой падыход да супрацоўніцтва з медыцынскай супольнасцю. Але гісторыя на гэтым не скончылася, бо ўплыў Coca-Cola выходзіць далёка за межы лабараторый. На працягу многіх гадоў кампанія выступала спонсарам розных медыцынскіх, дыеталагічных і фітнес-мерапрыемстваў. Яе лагатып можна было ўбачыць на канферэнцыях, адукацыйных праграмах і прафесійных сустрэчах. Для адных гэта было звычайнае карпаратыўнае спонсарства, для іншых – прыклад таго, як вялікія кампаніі імкнуцца быць часткай навуковай размовы пра прадукты, якія самі ж прадаюць. Але пакуль ЗША спрачаліся пра ўплыў цукру, Coca-Cola працягвала рабіць тое, што яе заўсёды атрымлівалась лепш за ўсё – расці. Асабліва там, дзе рынак яшчэ не быў насычаны. Афрыка, Лацінская Амерыка, Паўднёва-ўсходняя Азія. У многіх краінах спажыванне безалкагольных напояў яшчэ толькі пачынала расці, і Coca-Cola бачыла ў гэтым каласальныя магчымасці. Кампанія будавала новыя заводы, інвеставала ў лагістыку, рэкламу і лакальных партнёраў. Гэта была адна з самых маштабных экспансій у гісторыі харчовай індустрыі. Але разам з гэтым пачалі гучаць і новыя абвінавачанні. Грамадскія арганізацыі крытыкавалі кампанію за агрэсіўны маркетынг у краінах, дзе сістэмы аховы здароўя былі значна слабейшыя. Іншыя паказвалі на рост спажывання цукру ў рэгіёнах, дзе раней падобных маштабаў не было. У адказ Coca-Cola сцвярджала, што прапануе і прадукты без цукру, памяншае памер порцый і падтрымлівае праграму здаровага ладу жыцця.
І тут ёсць гісторыя, якая гучыць настолькі незвычайна, што многія ўпершыню не вераць. У мексіканскім штаце Чьяпас у некаторых супольнасцях народа Цоциль Кока-кола стала часткай рэлігійных рытуалаў. Замест традыцыйных напояў падчас пэўных абрадаў выкарыстоўваюць бутэлькі Кока-кола. Лічыцца, што бурбалкі дапамагаюць выгнаць злых духаў праз адрыжку, а сам напой выкарыстоўваецца ў рытуалах аздараўлення. Гэта не афіцыйная рэлігія і не з'ява ва ўсёй Мексіцы, але факт застаецца фактам. Прадукт міжнароднай карпарацыі стаў элементам мясцовай духоўнай практыкі. Калі задумвацца, гэта неверагодны прыклад таго, наколькі глыбока брэнд можа пранікнуць у культуру. Але ёсць яшчэ адзін бок гісторыі. Крытыкі часта паказваюць на Кока-кола як на сімвал праблемы. Пры гэтым варта пагаварыць вось пра што. Кока-кола не стаіць на месцы. За апошнія гады кампанія значна пашырыла лінейку напояў без цукру, інвеставала ў ваду, гарбату, каву, ізатанічныя напоі і сокі. Яна разумее, што спажывец мяняецца, але галоўны прадукт кампаніі ўсё яшчэ застаецца тым самым напоем, які зрабіў яе легендай больш за 100 гадоў таму. І вось цяпер можна вярнуцца да пытання, з якога мы пачалі. Як адзін салодкі напой смог пераканаць свет, што галоўная праблема не цукар, а тое, што мы проста недастаткова рухаемся. Адказ не проста ў рэкламе, ні ў адным даследаванні, і ні ў адной канферэнцыі. Адказ у тым, што Кока-кола дзесяцігоддзямі будавала не проста бізнес, а давер. Яна вучылася быць побач са спортам, святамі, навукай, музыкай, адукацыяй і нават культурай. Калі людзі давяраюць брэнду, яны часцей давяраюць і яго паведамленням. Менавіта таму пытанне фінансавання навукі стала настолькі важным. Бо гаворка ішла ўжо не толькі пра газіроўку, гаворка ішла пра тое, хто фарміруе наша разуменне здароўя. Галоўны урок гэтай гісторыі вельмі просты. Не слухайце карпарацыі, але не слухайце толькі гучныя загалоўкі. Шукайце незалежныя, сістэматычныя агляды, кансэнсус буйных медыцынскіх арганізацый, якасныя даследаванні і задавайце сабе пытання, хто фінансаваў гэтую працу. Ці могуць існаваць канфлікты інтарэсаў і ці пацвярджаюцца высновы іншымі даследаваннямі. Бо сапраўдная навука не патрабуе веры, яна патрабуе доказаў. Як вы лічыце, ці можа нават самая вялікая карпарацыя быць абсалютна аб'ектыўнай, калі гаворка ідзе пра прадукт, які прыносіць ёй мільярды? Напішыце мне ў каментарах. Пастаўце, калі ласка, падабайку, падпішыцеся на канал, націсніце на званочак, і падзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. А хай жыве беларускамоўны YouTube. Наперадзе яшчэ шмат гісторый, у якіх праўда аказваецца значна цікавейшай за рэкламу.